зовут Кураш Ольга Сергеевна, я навуковы супрацоўнік аддзела археалогіі Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археалагічнага музея. І сёння я вас пазнаёмлю з экспанатам, які адносіцца да прадметаў асабістага ўжытку і прыносіў свайму гаспадару не толькі задавальнення, але і дэманстраваў яго сацыяльны статус. Гэта курыцельная трубка, альбо трубка для палення тытуню. Часта можна сустрэць назву люлька. Люлька, табакерка, сумачка каліта сталі неад'емнай часткай касцюма чалавека ніжэйшага альбо вышэйшага саслоўя Вялікага княства літоўскага ў 16 стагоддзі. Звычай палення трапіў у Еўропу праз прыкладна 100 гадоў пасля адкрыцця новага свету разам з іспанскімі канкістадорамі. Распаўсюдзіўся ў Іспаніі, Партугаліі, Францыі, Англіі. Ужо ў 1602 годзе нам вядомыя першыя кляймёныя люлькі англійскіх рамеснікаў. Пасля 1603 года пратэстанты, англічане, якія пераязджаюць у Галандыю, разам з гэтым перавозяць таямніцы вырабу люлек у Еўропу, у кантынентальную частку Еўропы. І далей 30гадовыя войны першай паловы 17 стагоддзя, а таксама руска-турэцкія войны 18-19 стагоддзя спрыяюць распаўсюджванню гэтага прадмета не толькі па Еўропе, але і праз Егіпет у Турцыі. З распаўсюджваннем вырабу люлек, з распаўсюджваннем звычаю палення з'яўляюцца два віды курыцельных трубак. Першая – гэта еўрапейская, белагліняная, цэльная, з доўгім маналітным мундштуком. Выраб яе быў вельмі складаным. Па-першае, неабходна былі спецыяльныя гатункі гліны, пасля трэба было іх спецыяльным чынам падрыхтаваць, а трэцяе – валодаць майстэрствам вырабу трубкі з такой гліны. Таму, напрыклад, турэцкія майстры, паколькі ў іх была парушана пераемнасць з еўрапейскімі з-за войнаў і разладаў, вынайшлі свой варыянт курыцельнай трубкі састаўной. Яна так і называецца турэцкая. Яе рабілі з жалезістай чырвонай гліны і складалася яна з двух частак. Гэта непасрэдна місачка з утулкай, альбо люлька, як часам яе называюць піпка. Гэта тая частка, дзе ажыццяўлялася згаранне тытуні. І мундштук, які адным канцом устаўляўся ў рот, а другім ва ўтулку люлькі. І вось турэцкія майстры пашырылі сваю вытворчасць і паступова менавіта такія састаўныя трубкі распаўсюдзіліся па ўсёй Асманскай імперыі, трапіўшы і на сумежныя землі Балгарыі, Польшчы, Беларусі, Украіны, Літвы і Маскоўскай дзяржавы. Наш дадзены экспанат быў знойдзены падчас археалагічных раскопак у 1990 годзе па вуліцы Вялікая Траецкая нашым супрацоўнікам музея Григорыем Мікалаевічам Акінчыцам. Гэты прадмет цікавы тым, што ён з'яўляецца састаўным, як турэцкія трубкі, аднак зроблены з белай гліны, белагліняны, еўрапейскі. І гэта дае падставу нам лічыць, што гэты прадмет быў прывазным з заходняй Еўропы. Выраблялі люлькі ў двухчасткавай форме. У гэту форму заганялі, запаўнялі яе глінай, а затым пры дапамозе двух драўляных кіёчкаў фарміравалі ёмістасці утулкі і місачкі. А далей рабілі паміж імі адтуліну. Пасля люльку высушвалі, маглі паставіць, альбо глянцавалі, альбо ставілі штампаваны арнамент, пакрывалі палівай зялёнай, карычневага колеру, альбо пакідалі так ці задымлялі. І часам на такіх люльках, асабліва прывазных, можна сустрэць кляймо майстра, які яго вырабіў.